падтрымлівае. Але гэта ён не на першым месцы. Мы ў жывым эфіры, можна задаваць пытанні Зараславе, а мне. Пра што мы сёння будзем размаўляць? У прынцыпе, галоўнае гэта, я думаю, што творчасць, мяжа паміж журналістыкай і літаратурай, бо адукацыя у Зараславы журналісцкая. Як шукаць натхненне, калі ты ўсё ж такі журналіст, вучыўся зусім не пісьменніцкай працы? Як змяняе жыццё пісьменніцы нараджэнне дзіця? Ці магчыма ўсё ж такі выкраіць нейкі час дзеля творчасці, калі ўвесь твой час раптам належыць не толькі табе, але і нейкаму іншаму чалавеку? Ну і натуральна запытаемся, куды клічуць русалкі і што штурхае пісьменнікаў пісаць пра ежу. Гэта я ўжо пра кнігі Зараславы, русалкі клічуць і калядны стол. З чаго пачнем? Можа, з журналістыкі, тэмы блізкай і мне, і табе. Як з журналіста перакваліфікавацца ў пісьменнікі? Ну, у мяне крыху іншы лёс. Я спачатку журналіста, бо мы ўсе ж вучыліся спачатку журналістыцы, агульная практыка ў мяне на першым курсе была там у газеце, пасля тэлебачання. Вось газета, дарэчы, Новаполацкая гарадская, зараз ужо зачыненая. Гэта была адзіная такая, можна сказаць, недзяржаўная газета «Хімік», і вось зараз яе няма. Газета, пераб'ю, прабач сабе, са слаўнымі літаратурнымі традыцыямі, наколькі я памятаю, Владзімір Арлоў, напрыклад, працаваў там пэўны час, таксама журналістам, а пасля стаў выдатным беларускім пісьменнікам. Што шмат што складалася ў гэты пазл пісьменнік Зараслава Камінская. Дарэчы, Владзімір Арлоў — гэта той, хто на мяне паўплываў, бо гэта мой зямляк, ці, дакладней сказаць, я яго зямлячка. Мы сполачаны, і таму вось яго імя — гэта тое, што мяне натхняла і падтрымлівала. А пасля я стала рэкламшчыцай, і я вучылася нават, журналістыка ў мяне была маім захапленнем, і ёсць, і зараз я захапляюся і працай, і людзьмі, якія робяць. Это дзякую вам, гэта проста, што ў мяне ёсць шанец гэта сказаць, таму я з ім карыстаюся, я ваш фанат. А журналісты ў сваю чаргу захапляюцца ўвесь час пісьменнікамі, як людзьмі, якія робяць нешта, тут я скажу, конечно, не зусім дарэчна, але больш вечнае. Ці можа быць больш вечнае і менш вечнае, менш скарацечнае, можна сказаць так. Можа быць. Але дзеля таго, каб паступаць на журфак, патрэбны ж публікацыі, і вось мае першыя публікацыі выйшлі ў дзеяслове. Таму і гэта былі эсэ, гэта была не журналістыка, але я там маленькая, дзеля мяне галоўнае была публікацыя. Вось, ёсць і добра, і можна паступаць. І вось я паступіла, яшчэ крышачку друкавалася ў дзеяслове, а пасля пайшла працаваць у рэкламу, і неяк размінуліся мае шляхі з літаратурай. І вось пасля гэтага, там год 10, можа, нічога не пісала, а пасля вырашыла, як так, гэта ж была мара, я не думала, што мяне нешта атрымаецца, але я вырашыла паспрабаваць пісаць. Спачатку там паспрабую, пасля паглядзім. І вось так, пакрыху з рэкламшчыцы, але ўсё роўна гэта асноўны шлях, гэта асноўны ж заробак. Я крыху пайшла ў літаратуру. То бок ты была крыху пісьменніцай да факультэта журналістыкі, пасля доўгі шлях у іншай сферы. З рэкламы ў літаратуру. Да, і нарэшце ўсё ж такі вярнулася, не скажу, што да таго, з чаго пачынала, але да таго, чым хацела займацца. Намалявалася. Атрымліваецца, што ты не прафесійная пісьменніца. Так. Так, фармальна чыста, да? Ўсё ж такі нейкая ёсць асновная праца. Не фармальна, і не, я недзе зайздрошчу тым, хто пайшоў у літаратурны інстытут, хто вывучае літаратуру, хто прысвячае шмат часу засваенню тэорыі і
На журфаку, вядома, я фанацела ад таго, што ў нас там было 3 літаратуры, стосы кніг, якія можна было легальна чытаць, і гэта было заданне. Вось. Але так, я не прафесійная, і дзесьці, напэўна, гэта мне замінае, але можа дзесьці гэтай прасторы для развіцця. Ну, як ты думаеш, калі-небудзь ўсё ж такі можна ў Беларусі стаць прафесійным пісьменнікам? Ёсць для цябе гэты шлях? Ну, мне здаецца, як глядзець на тэрмін прафесійнасць. Прафесійнасць, ты маеш на ўвазе, што зарабляць? Ну, да, займаць толькі свой час літаратурай, займацца літаратурай, жыць з таго, што выдаецца, і гэтак далей. Мне здаецца, у нас ёсць прафесійныя пісьменнікі, але яны жывуць літаратурай, але не толькі выданнем кніг, але лекцыямі, але эсеістыкай і усім тым, што ўсё роўна звязанае з літаратурай нашмат больш, чым, напрыклад, рэклама. І гэта патрабуе, мне здаецца, вялікай моцы, самаарганізацыі, павагі да сябе, свайго таленту. І гэта добры прыклад да таго, каб да яго імкнуцца. Ну, то бок, калі прафесійныя пісьменнікі ёсць, то, ў прынцыпе, тэарэтычна... Ёсць каго браць прыклад. Чаму, вось, адно з пытанняў, гэта чаму пісьменнікі пішуць пра ежу, яна, натуральна, крыху гратэскная у дачыненні да кнігі «Калядны стол». Як ты сама ўвогуле лічыш? Гэта кніга пра ежу ці не? Так, гэта кніга пра ежу, бо ежа гэта нашмат больш, чым проста страва. Гэта ўсе тыя сэнсы, якія з'яўляюцца як пара над талеркай, бо мне здаецца, што як пастмадэрнізм, калі ты ясі нейкую страву, то ты параўноўваеш яе з усімі стравамі, напрыклад, тыя ж дзіруны, дранікі, ты ясі дзіруны, ўсё роўна ты параўноўваеш з тымі, што гатавалі бацькі твае, ці тыя, што ты гатуеш сам, ці увогуле з дзірунамі, якія каштаваў у сяброў. І найчасцей за ўсё страва гэта не толькі тое, што наталяе цябе, а гэта тое, што наталяе не толькі цела, але і дух, як кажуць. І мне здаецца, чаму пішуць пра ежу, гэта таму, што шмат хто піша пра ежу і фатаграфуе ежу. Гэта проста праява таго, што гэта насамрэч моцнае ўражанне і тое, чым хочацца падзяліцца. І вось зараз я бачу, што, напрыклад, у мяне ў ленце зніклі, мала засталося такіх здымкаў, я нават не памятаю, калі я бачу уже апошні раз. Вось, і калі яны вернуцца, гэта можа будзе казаць пра тое, што ўсё стала добра і лепей. То бок мода фатаграфаваць ежу паступова праходзіць. Ну, гэта цікавы момант. Гэта не мода, а гэта настрой. Бо калі вось, не хочацца падзяліцца гэтым адчуваннем, адчуваннем моманту, калі ты фоткаеш ежу, гэта ўсё добра, гэта ты насычаны, і яшчэ гэта тое, што ты хочаш запомніць. Бо калі, напрыклад, ты можаш глядзець на здымкі прыроды, ты ўсё роўна гэтак не перанясешся ў момант, як калі ты глядзіш нават на падсмажаны хлеб на вогнішчы. Гэта вогнішча, і калі ты глядзіш на гэты хлеб, гэта зусім іншае. Вось зараз, можа, не тыя моманты хочацца запомніць, але тое, што вось такая звычайная мода часам раздражняе, часам, смешна, смяюцца з гэтага, што вось гэтай фоткі ежы, але гэта яшчэ адзін адказ на тое, чаму пісьменнікі пішуць пра ежу. Таму што гэта так. Мне здавалася заўжды, што гэтыя фотаздымкі ежы, яны падсвядома чалавеку даюць адчуванне сваёй упэўненасці ў сабе,
сваёй заможнасці, важнасці. Ну што вось паглядзіце, якую я прыгожую страву там змог прыгатаваць, якую я прыгожую страву перад сабой бачу у рэстаране там і гэтак далей і гэтак далей. То бок тут нейкі такі псіхалагічны эфект, ну, на ўзроўні нават эвалюцыйнага. Ежа у інстаграме як перавага на шляху выжывання. Ну, паглядзіце, якая ў мяне, у іншых такой няма. Значыцца, ну, я такі з гледзяшча эвалюцыі хорошы кандыдат, не ведаю ўжо на што нават. Але з чым я гатовы пагадзіцца, гэта з тым, што, ну, ежа гэта нейкая скразная тэма у жыцці чалавека. Без яе ніяк, без яе нікуды, толькі я не ведаю, людзі, якія харчуюцца сонечным святлом, ёсць такія, у прынцыпе, застаецца нам толькі ім зайздросціць іх здольнасцям, ну, але вось ім гэтая ежа не патрэбная, і яны могуць прайсці міма гэтай тэмы абсалютна спакойна. І з іншага боку, ежа гэта, паколькі яна такая усе, ну, паўсюль, да, яна таксама з'яўляецца крыніцай канфлікта заўсёднага, напрыклад, паміж вегетарыянцамі і людзьмі, якія ядуць мяса, паміж больш заможнымі і менш заможнымі людзьмі. Вось, таму я, ў прынцыпе, разумею, чаму ежа прыцягнула тваю ўвагу як тэма для кнігі, але гэта ўсё ж такі не зусім пра ежу, як мне падаецца. Гэта пра нейкі кантэкст. Так, хутчэй таму і вось гэтая падназва не кулінарная кніга, бо з аднаго боку гэта збор рэцэптаў, ну, амаль там на кожнае блюдо можна прыгатаваць, але ж гэта, ну, тое, што застаецца паміж радкамі рэцэптаў. Бо кулінарная кніга свая ёсць у кожнай сям'і. Ёсць там пэўны набор страў, якія гатуюцца, і шлях, якім гатуюцца, і моманты, калі гатуюцца гэтыя стравы, і людзі, якія іх гатуюць. І вось гэта ўсё назапашваецца ў кожнай сям'і, гэта як ёсць тыя, хто малююць там дрэвы, роды, ўсё іншае. Можна для кожнай сям'і скласці такую кнігу, назапасіць яе. Вось гэта яшчэ кніга, напэўна, рытуалаў, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне, бо прыгатаванне ежы гэта, мабыць, адзіны рытуал, які нам застаўся, каб перадаць яго далей. А як назапашваліся рэцэпты для каляднага стала? Гэта нейкая асабістая гісторыя, ці гэта досвед сяброў, ці яшчэ як-небудзь? Гэта рэцэпты маёй сям'і і рэцэпты маіх сяброў таксама, бо асабліва, калі ты жывеш у інтэрнаце, вось там ёсць маі рэцэпты інтэрнацкіх сяброў са студэнцкіх часоў, вось, то гэта таксама твая сям'я. І, дарэчы, рэдактаркай кнігі выступіла, гэта я ёй вельмі ўдзячна, гэта для мяне вельмі важна, Віка Здзярская, з якой мы таксама вучыліся, і з якой жылі разам у інтэрнаце, разам гатавалі ежу, і яна мяне... Я прыехала ў інтэрнат, я з дому нават не ўмела чысціць бульбу, яна мяне гэтаму навучыла. Вельмі і вельмі цікава, проста мне пра інтэрнат было пачуць. То бок ёсць таксама вось такі шлях у тваім жыцці, які, відаць, ну, наклаў нейкі адбітак на асобу і на творчасць, да? І тут мы хутчэй, канешне, можам перайсці да абмеркавання першай кнігі «Русалкі клічуць», да, у якой гісторыя, мінуўшчына пераплятаюцца якраз са студэнцкім жыццём. Вось наколькі, ну, што ўжо «Калядны стол» крыху аўтабіяграфічная кніга мы высветлілі, а наколькі аўтабіяграфічная кніга «Русалкі клічуць»? Там мае перажыванні таксама ёсць, але гераіні на мяне не падобныя, бо мне здаецца, у нечым яны смялейшыя за мяне, але яны жывуць у тым жа горадзе, што я, гэта Полацк, Новаполацк, гэта тыя мясціны, у іх теж той жа досвед, што ў мяне, напрыклад, набыванне рэчаў на
полацкім кірмашы, гэта калі там становішся на кардонку за фіраначкай, там на лютым марозе там мераеш нейкую цішотачку. Вось, і так яны таксама вучыліся на журфаку, лёс у іх склаўся па нейкаму па-рознаму. Там ёсць таксама вось прататып з лёсам маіх сябровак, таксама ёсць крышачку гэтага. Таму там ёсць гэта ўсё рэальныя людзі, але рэальныя прыклады, але так накампіляваныя у кнігу. Вось, і, дарэчы, гэта, насамрэч, гэта калядны стол з'явіўся спачатку, але там былі кароткія апавяданні, гэта тое, што мне было пісаць прасцей, але вось гэта быў выклік для мяне паспрабаваць напісаць вялікае, і я адклала калядны стол, запісвала яго пазней і ўзялася за гісторыю Алены Кіш. І я за яе ўзялася, таму што гэта мне было цікава, бо я думала, ну вось зараз пачну пісаць і змагу ў нейкі час там вывучаць, шукаць там розныя крыніцы. Мне было цікава даведацца пра маляваныя дываны, але, на жаль, інфармацыі было вельмі мала. Вось, я з'ездзіла ў Грозу, там нічога не знайшла тое, што б дадало мне якісьці крыніц. Вось, і таму я старалася ўсё ж такі заставацца максімальна рэальнай, не дадаючы факты нейкія да біяграфіі Кіш, якіх не было, але дадумваючы, мабыць, абставіны, атмасферу, нешта такое, што магло быць, і ніхто дакладна не скажа, што так не было. Як ты выбіраеш тыя факты, якія вось будуць уключаныя ў кнігу, увойдуць у кнігу? Ну, то бок, вось кампіляцыя гэта, да? Як яна складаецца? Ці можаш ты згадаць, напрыклад, як гэтыя абставіны, якія вось падыходзяць да, ну, вось гэтага месца сюжэту, над якім ты цяпер працуеш, прыходзяць у галаву? Ці, можа, ёсць нейкі план, ёсць нейкі, я не ведаю, нататнік, дзе вось усё занатавана, ўсё, што можна скарыстаць для там той ці іншай кнігі. І адтуль, адпаведна, гэта пакрысе бярэцца, пакуль не вычарпаецца ўсё ад пачатку, ад першай старонкі да апошняй. Ну, я раблю нейкія зацемкі, якія пасля вельмі мне дапамагаюць, калі ўзнікае нейкі там ступар. І вось часам, калі я працую над кнігай, я магу не працаваць над тэкстам, але я запішу нейкі прыклад, ну, той жа з кардонкай, і ён далей становіцца штуршком тое, што дапамагае мне працягваць. У мяне ёсць, вось, калі я працавала над русалкамі, так, быў план, як там развіваюцца дзеянні, як у розных часах, як яны там сустракаюцца, пераплятаюцца ў часе, але былі вось такія вось зацемачкі, і вось тое, што калі прыпынялася, мне дапамагала працягваць. І нават зараз я спрабую назапашваць гэтак сам матэрыял для новых кніг. Вось у мяне там ёсць у тэлефоне, часам я магу ехаць, ісці, мыць посуд, гатаваць, нешта прыйдзе, я запішу, і у нейкія чорныя часы, калі нічога не будзе пісацца, пачну з гэтай зацемкі, і яна працягнецца у тэкст. А гэтыя зацемкі як даўно ты пачала весці? Гэта, ну, на нейкіх выпадковых аркушах паперы, типа там такіх, да, ці ёсць нататнік? Проста мне вельмі цікавы творчы метад пісьменніка. Як гэта ўсё робіцца? Як выпадковыя назіранні, як яны ўражваюць, як яны ператвараюцца ўсё ж такі ў выніку у нейкі цэльны тэкст. Ну, прычым тэкст, у прынцыпе, прысвечаны абсалютна не ім. Як яны робяцца проста дэталямі гэтага тэкста, ну, але ў выніку усе разам яднаюцца і ўзбагачаюць яго.
Я вось калі толькі пачынала, я пісала паўсюль, і такія вось маленькія аркушыкі, як ты паказаў, у мяне таксама былі, і быў нататнік, некалькі нататнікаў, і калі я нават яшчэ не думала, што я ўсё ж адважуся пісаць, я проста запісвала туды нейкія думкі, параўнанні, метафары і іншыя. Тое, што мне прыходзіла у галаву. І вось такі нататнік стаў штуршком, ну, калі я там псіханула, бо колькі ж гэтых вось гэтых сказаў, ну, ўжо пачні ўжо там аб'яднай іх, што-небудзь напішы з імі. І гэта тое, што вось ляжала, свярбела, тое, што ўсё ж такі прымусіла мяне вырашыцца ўсё ж такі паспрабаваць напісаць, бо калі вось гэтыя былі маленькія ўрывачкі сказаў, маленькія там параўнанні, вось гэта ёсць і ў калядным стале, гэта было і, ну, я пісала ў стол, атрымалася, што ў калядны стол. Вось, і гэтыя і ў русалках таксама. І самае галоўнае гэта пачаць пісаць, і, мабыць, вось гэтыя зацемкі, якія не звязаныя паміж сабою, нават не сюжэтныя, гэта можа быць проста апісанне стравы, чаго-небудзь, параўнанне стравы. І яны проста пераплятаюцца, можа гэта часам і вычорпваюцца пасля, але яны як, не ведаю, як прыступачка, як на багне нейкае такае цвёрдае месца, на якое ты становішся і пасля яго надбудоўваеш на ім. І раней я пісала, у мяне яшчэ вельмі такі незразумелы почырк, і часам я нават не магла зразумець, што я там напісала, і толькі па памяці я магла вось гэтае спалучэнне словаў падобнае на вось гэтую фразу, і так гэта мяне таксама абуджала памяць. І, мабыць, гэты будзе карысны шлях, калі нехта думае пісаць, проста запісваць усё, а далей выбраць адно параўнанне, адзін сказ, і з яго неяк пачаць, а калі будзе ступар, то яшчэ зазірнуць у нататнік, нават не думаючы, да чаго гэта прывядзе. Мне здаецца, што калі запісваць усё і не мець нейкага творчага дару, то вельмі лёгка скаціцца ў графаманію. Бо, вядома, нам усім падаецца, што тое, што адбываецца менавіта з намі, гэта вельмі важна, гэта на нас робіць уражанне. І часта, ну, бывае крыўдна ад таго, што ты прыходзіш, каму-небудзь пачынаеш распавядаць, вось такое там у мяне было, а чалавеку гэта абсалютна не блізка, ён нават не разумее твае эмоцыі, да, чаму цябе гэта зачапіла, а іншых не. Таму, відаць, все ж таки вельмі выбарачна даводзіцца падыходзіць да гэтых зацемак і ўспамінаў. Можа, так і ёсць, але вось такія думкі, гэта тое, што мяне і спыняла ад таго, каб пачаць пісаць, што ну навошта ж, там ужо столькі цудоўных кніг, і это ўсё такое. Таму, мабыць, гэта лепей пісаць, гэта не такі дрэнны занятак, і нават, ну, графаман, ну і графаман, але можа там, а можа і не графаман. Хто з часам... Чытачы і нашчадкі рассудзяць. Так, гэта лепей, чым гуляць па пад'ездах, карацей. Ці выдаўцы, да, я памятаю прыклад той же самой Джоан Роўлінг, такіх прыкладаў, у прынцыпе, я думаю, дзесяткі тысяч, калі нават выдаўцы адмаўляюцца ад рукапісаў ад нейкіх, бо не разумеюць іх патэнцыйную крутасць, а пасля ўсё ж такі знаходзіцца адзін, які рызыкне. І такія ёсць гісторыі, гэта увогуле, ну, напрыклад, напісанне нават, калі не ідзе размова пра графаман ці не графаман, але напісанне без надзеі, што будзе апублікавана, напэўна, адзін з самых знакамітых прыкладаў гэта Булгакаў, майстар і Маргарыта, якую трэба мець любоў да літаратуры, які талент, які вось правядзе цябе праз годы, і нават памёр жа і не ведаў, ці будзе апублікавана, але ён жа пісаў, і гэта тады чытаў невялікаму колу, і
Мгм. без зваротнай сувязі такой. Напэўна, гэта ўсё ж такі пра чалавека і яго пісанні. Таму калі там кажуць некаму графаман, ну гэта ёсць нашмат горшыя рэчы, чым быць графаманам. Ну, то бок пісьменства ўсё ж такі гэта нейкі лёс, але лёс, які чалавек вызначае для сябе сам. Так, А, гэта вельмі складаны, мне здаецца, лёс і вельмі адказны. Вось. Таму, мабыць, я не прафесійная мгм. Ну, пісьменніца. звернемся да соцсетак. Адны слухачы нам зычаць добрага вечара, іншыя кажуць, што жыве Беларусь. Гэта, ў прынцыпе, даволі традыцыйная рэакцыя, але вось Так. да, але вось Алёна Хадакова, якую мы Я так і ведала. абодва ведаем яшчэ па журфакаўскіх часах і памятаем, задае лагічнае пытанне, калі будзе наступная кніга. Гэта яна мяне пыталася не ў прамым эфіры тое Ну самае ўсё, пытанне, але знайшла спосаб, каб запытацца так, каб я не магла не адказаць. адступаць няма куды, да. Так, вось я і адпомшчу як-небудзь. Вось, мне самой цікава, калі будзе наступная кніга, бо як ты вось казаў, як размяркоўваць час, калі з'яўляецца дзіця, так, я праз нейкі час пачала пісаць, я пісала, пакуль дачка спіць, гэта вось, калі яна на ноч уходзіць, ці вось быў дзённы сон, гадзінкамі. Карацей, ну гэта, канешне, складана, калі ты пачынаеш пісаць, і цябе там перарываюць, вось як ўсё, стоп, сканчай, там ты толькі пачаў. Але мне здаецца, што гэта не вельмі, але добра, але вось пасля жніўня я не змагла пісаць. І я спадзяюся, што хутка я вярнуся да пісання, але гэта было вельмі складана, бо я не магла нават чытаць, што ўжо казаць пра пісьменніцтва. Ну, мне здаецца, пераб'ю Зарыслава, беларускія пісьменнікі, якія вось бывалі ў нас у праграме, яны дзеляцца на тых, хто пасля жніўня не змог пісаць, і на тых, хто пасля жніўня змог напісаць вельмі шмат адразу. Гэта стала такой крыніцай сюжэту, натхнення, ну, увогуле штуршком, да, для того, каб актывізавацца ў творчасці. Мне здаецца, што і тыя, і іншыя па-свойму зразумелыя абсалютна. Проста розныя людзі па-рознаму пераасэнсоўваюць, рэагуюць на такія падзеі. Але з іншага боку, мне здаецца, што вось Мне гэта... здаецца, што вельмі важна пісаць, што я сама чытаю тое, што піша, напрыклад, Ганна Севярынец, нават проста як допісу ў Фейсбуку, гэта вельмі важна, і Альгерд Бахарэвіч, і Віктор Марціновіч, Саша Філіпенка, яго лісты. Гэта вельмі важна, і гэта вельмі крута, гэта вельмі неабходна. І вершы, якія разыходзяцца, нават, ну, перапісваюцца, перадаюцца, калі там іх выкрэслівае Фейсбук баніць, то на скрынах, як сам выдат, разыходзіцца. Гэта вельмі крута, гэта вельмі патрэбна. І гэта ж не першая сітуацыя ў беларускай літаратуры, калі ідзе такі ціск на літаратуру. І ў горшыя часы, я спадзяюся, што не дойдзе да прыкладах усім вядомых, пісьменнікі працягвалі пісаць, і гэта вельмі патрэбна. Ну, але з'язджалі з краінаў усё ж такі, ці знікалі у нябыт. Вось мы згадвалі Булгакова, але таксама можна згадаць Мандельштама, дзякуючы якому мы маем выдатную творчасць, але калі б не яго жонка, якая запомніла ўсе гэта, захавала яго мову, яго вершы, мы б, можа, і не ведалі і абсалютна нічога, хіба што сучаснікі па ўспамінах, таму што ён таксама чытаў свае вершы іншым пісьменнікам, сваім сябрам і гэтак далей. Не цягне з'ехаць з Беларусі і вярнуцца, калі ўсё гэта уляжацца у той ці ў іншы бок, не ведаю. Цягне застацца. Вось гэта цягне. Гэта складана, і гэта балюча. І, ну,
было і гора, я спадзяюся, што горай не будзе. Слухай, вось Алёна Хадакова задала пытанне, я падумаў пра тое, што я не бачу яе гадоў 100 ўжо, відаць, з тых самых журфакаўскіх часоў. Калі ты даведалася, што у нас з тобой будзе эфір, ты напісала, што мы з тобой, відаць, не размаўлялі гадоў 15, таксама яшчэ з часоў журфака БДУ. І вось я падумаў, што мы абвяргаем гэтую традыцыйную думку, уяўленне пра Мінск, што Мінск — гэта нейкая малая вёска, дзе ўсе адно з адным увесь час сустракаюцца, і немагчыма проста схавацца. У кожным куце цябе напаткаюць знаёмыя. Вось не можна хадзіць 15 гадоў недзе побач і ніводнага разу не паразмаўляць. А як ты ўяўляеш Мінск сабе? Гэта ўжо твой родны горад? Ці ўсё ж такі ёсць да малой радзімы, да Новаполацка, нейкае такое стаўленне асаблівае? Напэўна, у мяне ўжо 2 родныя гарады, бо Мінск — гэта горад сталення. Напэўна, гэта як кватэры, што Новаполацк — гэта як бацькоўская кватэра. Гэта ж твой дом, але там усё роўна па іншых правілах усё. Это ты там не гаспадар, табе там утульна, табе там рады, ты гэта любіш, ведаеш кожны куточак. Вось, але гэта не твая кватэра. Вось Мінск, напэўна, гэта ўжо больш маё, бо я неяк яго там абжывала, абсталёўвала, прызвычайвалася да яго, шукала там свае шляхі, маршруты. Вось, і нельга сказаць, што Новаполацк — гэта больш не мой дом, гэта там, дзе жывуць мае сябры, там, дзе значная частка майго сэрца. І Мінск таксама гэта. 2 гарады не так шмат. Зараслава, у нас у праграме звычайна літаратары чытаюць тое, што напісалі, хаця б чуть-чуть. Ці ёсць імпэт і ці ёсць намер нешта прачытаць? Пакажы, калі ласка, кніжку, якую ты трымаеш у руках. Гэта калядны стол. Так. Вось. Дарэчы, ці можна яе дзе-небудзь яшчэ цяпер набыць? Я бачу ў інтэрнэт-крамах, у прынцыпе, але не ведаю, можна пайсці ў тую ж там акадэм-кнігу. Мне здаецца, так, ёсць, там павінна быць у крамах белкнігі, у інтэрнэт-крамах, так, там у галіяфах, у краме выдавецтва. А менавіта галіяфы выдавалі, так? Так. Дарэчы, пакуль ты не пачала яшчэ чытаць, а гартаеш, а ў цябе было адчуванне, што ты пішаш? Мы сказалі ўжо, што ты, відаць, адна з нешматлікіх пісьменніц, якая пісала ў стол, і выйшла кніга з назвай «Калядны стол», то бок тут значэнні спалучыліся абсалютна супрацьлеглыя гэтага выразу, але ці было адчуванне, што ты пішаш тое, што будзе выдадзенае калі-небудзь? Ці ўсё ж такі вось гэтая думка пісаць, не зважаючы на тое, што будзе апублікавана, не будзе, яна панавала? Напэўна, ўсё ж такі, з першай кнігай «Русалкі клічуць» было прасцей, бо гэта у тым сэнсе, што гэта я пісала ў межах школы пісьменніка. Вось, за што я вельмі ўдзячна, і умовай было, што гэта кніга будзе апублікавана, таму я адразу пісала з намерам апублікавацца. Зразумела. А вось «Калядны стол» гэта было ўжо такая рызыка, і я гэту кнігу таксама ўжо была вельмі, даўно нейкая такая задумка, і, як кажуць, псіханула і вырашыла, што трэба апублікаваць, і вось на грошы, якія я атрымала за прэмію за першую кнігу, вось я выдавала другую кнігу, таму гэта была такая слушная падтрымка для мяне, каб працягваць пісаць. І вось гэта ўжо кнігу, якую, можа, я зараз так нешта б змяніла, але тое, што я выдала сама. І вось гэта як мой сімвал веры ў саму сябе. Гэта. Круто. Што будзеш чытаць? Калі мы з табой узгадвалі ўжо студэнцкія часы, то я прачытаю «Сялянка з грыбамі». «Сялянка з грыбамі» — гэта са студэнцкіх часоў. Гэта такая найхутчэй тады, значыцца, сталоўская салянка, да?
А не, вось бачыш Не. гэта? Не, бачыш, гэта пра тое, што ёсць, што калі што ежа як тэкст. Калі нехта бачыць, У кожнага свая асацыяцыя свая салянка з грыбамі, на карацей. салянку. Так, вось, бо гэтая салянка якраз такі супрацьлеглая, антынімічная сталоўская. Тады я замолкаю, выключаю мікрафон, каб не перашкаджаць, і даю слова Зараславе Камінскай, якая зараз прачытае апавяданне з кнігі «Калядны стол». Салянка з грыбамі. Калі вярталіся ў студэнцкі інтэрнат пасля выходных, кожная везла за плячыма свой дом. Бо калі цябе адарвалі ад роднай хаты і не далі новай, а толькі месца на ложку і то дзякуй лёсу, дом тое, што бярэш сабой. Яго пах у рэчах, памытых і адпрасаваных дома, схаваны ў кішэні, як восеньскі каштан, які шкада выкінуць, і так і носіш яго разам з ключамі ўсю зіму і вясну. Яго смак у ежы, якую нам давалі з сабой. Пакавалі ў заплечнікі, трамбавалі ў торбы, закручвалі ў газеты, абкладалі мяккім, каб не пабілася, уціскалі ў кардоннай скрыні, абцягвалі пакетамі, каб не прылілося, упарадкоўвалі па мяхах. Мы ездзілі дамоў па чарзе, але здаралася і так, што вярталіся адначасова. І тады наша маленькая, па пояс, лядоўня запаўнялася ад нізу да верху і больш не гудзела, як звон на ветры, а сыта вурчала. І тады розныя вобласці Беларусі сустракаліся за адным сталом, і абрус замяняў нам мапу. Стол запаўняла рыба, злоўленая ў палаце, чарніцы з-пад баранавіч, сочыва з яблыкаў, што раслі ў ашмянскіх садах, кансерваваныя агуркі, якія выраслі ў кобрыні, і дзірны з бульбы, надзёртыя новаполацку. І нават завязанымі вачыма маглі адрозніць. Гэта бліны з поўначы, тыя з захаду, а гэтыя з усходу. Няхай усе былі загорнутыя з тварагом, але наліснікі ўсё ж таннейшыя. На захадзе бліны карункавыя, на ўсходзе таўсцейшыя. Ура, салянка з грыбамі! Гэта ад бабулі з-пад ашмян вярнулася Віка. Калі б вярнулася з ашмян ад бацькоў, прывезла б сыр ці каўбасы. Калі б ад бабулі з пескаўцоў смажаную рыбу, ад матчыных сёстраў з Ліды піражкі ці печыва. З полачыны я везла штрудзелі, варэнікі, адбіўныя. Аксана рыбу і дзічыну ад бацькі паляўнічага. Калі ад бабулі з Баранавіч вярталася Жэня, прывозіла ягады, суніцы, чарніцы, пасля журавіны, якія бабуля сама збірала па балатох. Ад Жэніных бацькоў нам перадавалі бульбу, цыбулю, морку і рондэлі з аліўе, вінегрэтам, якія мы ўсе потым елі з тыдзень. Вядома, рондэлі былі чароўныя, бяздонныя. Мы каштавалі розныя стравы, нібыта дом у нас быў у розных кутках Беларусі адначасова. І вось аднойчы, калі вярнуліся пасля летніх вакацый, Віка, сялянка нейкая іншая, бо яе гатавала Вікіна маці. Бабуля, якая ўмела рабіць найлепшую ў свеце салянку, памерла. І страчаны смак, яго больш ніхто не паўторыць, і страчаны дом, туды ўжо не вярнуцца. І адразу мы пасталелі. Пакрысе час надышоў гатаваць сваю ежу, загаворваць яе і аддаваць тым, каго любім. У кожнай зараз сваё жыццё, але калі-некалі я ўзгадваю стол з мапай абрусам, стравы з родных куткоў Беларусі. І дзякую тым, хто дзяліўся са мной сваім домам. Але нават зараз дарослая, вельмі дарослая дзеўка як бы не спрачалася, не адмаўлялася, не аднеквалася. Вязу з Новаполацка ў Мінск дзюрны. Дзякуй Богу. Слухай, ну, у меня такая ассоциация была с апавяданнем з Денискиных рассказов, дзе Мішка пералічвае, што ён любіць. Да? Біла гэтае апавяданне. Да, а пасля ў выніку яшчэ маму і там сестру, да? Ну вось, но няўжо мы любім бабулю толькі праз тое, што яна гатуе салянку з грыбамі, такую смачную, да, вось крыху засталася такое адчуванне, хаця ізноў жа зараз я лаўлю сябе на думцы, што, канешне, я вельмі люблю прыязджаць да бацькоў, таму што яны гатуюць тыя самыя стравы, ну вот тыя самыя, ну ніхто так не гатуе, як яны. Але ўсё ж такі вось тут была і ёсць, мне здаецца, небяспека, зводзячы
стасункі з людзьмі, раскрываючы іх праз ежу, гэта неяк атрымліваецца вузка і так вельмі спецыфічна, геданістычна, да? То бок праз тое, што вот мы любім і спажываем. А чаму вось вузка? Мне здаецца, што часам ежа, нават проста гэта спажыванне замяняе і, можа, гэта і дрэнна, а можа, добра, замяняе мову. Бо часам нават з тымі ж бацькамі ёсць непаразуменні, ёсць там нейкія стасункі іншыя, але калі там цябе накормяць, і калі ты адчуеш сябе зноў маленькім, і калі ты адчуеш тую удзячнасць праз ежу, бо гэта, ты сам можаш сабе набыць, прыгатаваць, але тое, што зробяць для цябе бацькі, нават тую ж ежу, што мы прывозілі ў інтэрнат. Усе маглі зрабіць гэта сабе самі. Але гэта мне ўсё роўна здаецца, гэта больш, чым ежа. І, вядома, бабулю любяць не толькі за гэта. Але вось гэта як, не ведаю, як пах ежы, як пах парфуму, якую вось ты недзе пачуеш і успомніш тое роднае і дарагое табе. Бо, можа, іншы раз і не ўзгадаў бы. Але гэты вось напамін, які цябе пераносіць у іншы час. Бо я ўсё ж такі зноў кажу, што гэта бацькоўская ежа, дакладна гэта не тое, што там, калі ты дарослы, харчуе цябе і як фізічнае цела. Гэта тое, што надае табе нашмат большыя сілы. Давай паговорым пра нараджэнне дачкі, дзіця і пісьменніка. Ты сказала, што пісала ў тыя гадзіны, калі яна спала. Як ты думаеш, гэта дапамагала ці перашкаджала найхутчэй? Вось увогуле дзіця, яно магло забіць пісьменніка Яраславу Каменскую, ці ўсё ж такі без яго, можа, і не было пісьменніцы? Паглядзім, вось як, мне здаецца, трэцяя кніга, калі яна будзе, вось гэта тое, што дапаможа адказаць на пытанне. Але дакладна мне здаецца, што калі пісьменнік спраўдны, то гісторыя вельмі шмат ведае прыкладаў, калі пісьменнікі пісалі, пісьменніцы з дзецьмі і з вялікімі сем'ямі, і вельмі шмат прыкладаў, калі там недзе каля пральнай машыны, той жа Стівен Кінг, вядомы прыклад, калі там ён, здаецца, можа, на маленькай парце сына там нешта друкаваў. Гэта калі хочаш пісаць, калі можаш, калі ёсць, напэўна, талент, то ты будзеш працягваць, і дзеці гэта не самыя складаныя абставіны ў жыцці, якія замінаюць пісанне. Але як гэта паўплывае на мяне, пакажа час. Калі б у цябе быў увесь дзень, а не толькі гадзіны, пакуль дзіця спіць, хутчэй ці наадварот з'явілася б кніга, як ты думаеш? Я думаю, што ўсё ж такі хутчэй. Але ўсё роўна у мяне будзе тое, што там перашкаджае, бо як я пісала гэтыя кнігі, гэта ў мяне былі там часы, калі праца спіць, умоўна кажучы, бо я пісала яе пасля працы ці на выходных. Усё роўна будзе нешта, што патрабуе ўвагі, да тых часоў, пакуль не змагу арганізаваць неяк свой час, каб прысвячаць яго менавіта літаратуры, а не чаму-небудзь іншаму. Ты ўсё ж такі даволі незвычайны для нашай праграмы прыклад. У нас, калі перакладчык, то няхай сабе не ўвесь час перакладае мастацкую літаратуру, але займаецца там перакладамі. У цябе дзве сферы, якія, на першы погляд, прынамсі, не звязаны ніяк, літаратура і рэклама. Ці ўсё ж такі ёсць нейкая сувязь? Дапамагае працаваць у рэкламе тое, што у іншым жыцці ў непрацоўны час чалавек пісьменнік? Мне здаецца, што гэта ўсё ж такі любоў да тэксту, бо рэкламны тэкст гэта таксама
тэкст з іншымі мэтамі, напісаны для іншых умоў, але ўсё роўна і так, бо я і ў рэкламу пайшла, таму што мне падабаюцца тэксты, і вось гэта як раней было там у невялічкі слоган мясціць цэлае апавяданне. І ўсё роўна, нават працуючы там у рэкламе, крыху раней атрымлівалася звязаць там сваёй асноўнай любоўю, бо, можа, памятаеш мабільную бібліятэку ў мінскім метро, гэта вельмі шмат часу прайшло, гэты літаратурны вагон, і вось гэта быў праект, у якім я брала ўдзел, і вось гэта, напэўна, гэта ілюстрацыя таго, як калі пашчасціць, то атрымліваецца спалучыць дзве розныя сферы жыцця. Слухай, мне здаецца, што незаслужана мала мы паразмаўлялі пра «Русалкі клічуць». Ну і няма адказу пакуль што на галоўнае пытанне, куды ж яны клічуць. Это ну вось мяне паклікалі да таго, каб напісаць кнігу. Вось гэта быў, напэўна, мой покліч. І вось гэта рознае стаўленне да русалак, бо яны такія у беларускай міфалогіі. Здаецца, што ёсць такі вобраз русалак, якія прыслужніцы, бо там прывёў русалку на двор, яна на цябе там працуе, аж покуль там год не працуе, пасля знікла і ўсё, там нават там харчавалася паветрам адным, ось такое уяўленне пра хатнюю гаспадыню. Ты вывучыла даволі глыбока пытанне пра русалак падчас працы над кнігай. Я нават не чуў пра такое, што можна русалку прывесці на двор, і яна будзе працаваць. Гэта былі такія расказы, што вось мой дзед ведаў дзеда, які прывёў там русалку, і яна на яго працавала, а пасля там знікла. Вось. Але ўсё ж такі збольшага... Ёсць яшчэ іншы вобраз русалак, гэта русалкі-забойцы. І яны могуць заказытаць насмерць, задушыць. Вось. І гэтае спалучэнне, напэўна, гэта і ўвасабленне гэтага покліча. Бо які покліч ты пачуеш? Гэта можа быць покліч, не ведаю, там, як у Алены Кіш. Вось яе русалкі клікалі, можа, маляваць усё яе жыццё, бо гэта як уявіць, калі там цябе кожны дзень кажуць, што ты там вар'ятка, што з цябе смяюцца, але ўсё роўна там прыходзяць, замаўляюць дываны, і там успаміны адной жанчыны казала, што там ўсё вёска хадзіла глядзець на гэты дыван, бо такой прыгажосці не бачылі, бо ну што там уявіць гэтая вёска, што там ну вёскі вялікія былі ў час Алены Кіш, у прынцыпе. Ты казала, што Грозава, да, гэта ў прынцыпе і цяпер даволі вялікая вёска. Двароў, там, дзе яна жыла, але ж яна малявала, хадзіла па розных вёсках, там, дзе была праца, там і малявала. І вось гэта яе покліч, вось гэта яе русальшчына, бо русалкамі вельмі, ну, хто яшчэ такія русалкі, это тыя, хто не знайшоў сябе сям'і. Это тыя, хто утапіліся праз каханне, тыя, хто збівалі сваё дзіця, напрыклад. Вось. І гэта такі, вось гэта вось, і з гэтага боку покліч Алены Кіш, якая увогуле з яе вялікай сям'і, здаецца, толькі малодшая сястра, у яе была свая сям'я, і з ёй Алена дажывала жыццё. І ў яе быў покліч русальшчыны, вось гэта, незважаючы на астатніх, на аднавяскоўцаў, на ўсіх, гэта працягваць маляваць. І яе русальшчын покліч завёў яе, напрыклад, вось яе смерць, гэта яна, кажуць, ці то утапілася, ці то гэта быў нешчаслівы выпадак, што яна там на кладцы перакулілася. І опять-таки, зноў-такі русальшчыная смерць атрымалася. І вось русалкі клічуць менавіта гэта пра тое, што той покліч, які ўнутры цябе, да чаго ён заве, куды ён кліча,
Вось, напрыклад, гэты покліч пачулі гераіні, якія вось жывуць у наш час і пачалі там пошукі гэтага дывана, і да чаго ён іх завёў. І таму на гэтае пытанне складана адказаць, што кожны вырашае дзеля сябе, гэтаксама як у мяне пытаюцца, што ці было гэта, вось ці былі русалкі, што гэта рэальная з'ява, ці гэта некая пастановачная. Вось гэта нехта ўдаваў русалак. Але гэта зноў-такі вырашае кожны сам. І куды клічуць русалкі, гэта мне, напэўна, трэба пытаць у тых, хто чытаў. То бок фактычна гэта пэўная метафора у той жа час. Нейкі звышпрызначэнне, лёс, які нейкім чынам дае пра сябе знаць, гэта не абавязкова покліч істоты з целам жанчыны і хвостам рыбы. Так. Між іншым, што ў нашых не было хвастоў рыб, русалак, яны былі на нагах, вось, на 2 нагах. І яшчэ, што цікава, з міфалогіі таксама тое, што мяне ўразіла, што калі вось ідзеш лесам і чуеш, як цябе клічуць, і клічуць русалкі, і яны калі угадаюць тваё імя, і ты адгукнешся менавіта на сваё імя, то гэта загуба. Вось зноў-такі цікавая метафора, народная метафора, што тваё асабістае імя можа стаць тваёй загубай ці тваё прызначэнне. І таму вось гэта так усё намяшалася. Мне здаецца, што тут ёсць яшчэ адзін слой. Калі мы русальчын крык параўноўваем з прызначэннем, і адначасова гэта нейкая спакуса, то бок вось гэтая тэма спакусы, яна побач з русалкамі, яна ідзе увесь час, да? Гэта спакуса з нейкай жарсцю аддацца нейкай пэўнай справе і ў выніку фактычна стаць ахвярай, сваё жыццё пакласці на алтар гэтаму прызначэнню. То бок, калі у дзяцінстве ты чытаеш казкі, там нейкія паданні пра русалак, зусім не гэта ты ўяўляеш, калі шчыра. Вось, але калі падумаць, пачытаць кнігу «Русалкі клічуць», напрыклад, да? Вось, тады адкрываеш для сябе новыя гарызонты. Насамрэч, мы у эфіры ўжо амаль гадзіну, і новых каментароў ад слухачоў нашых і гледачоў не паступае. Вось, і я думаю, што, калі шчыра, я задаў за гэты час, збольшага ўсе пытанні. Я не запытаўся толькі пра літаратурныя прэміі. Пішуць, што вельмі непроста трапіць у пераможцы, у лаўрэаты прэміі Гідройца, калі ты пісьменнік жанчына, што не вельмі шмат такіх прэцэдэнтаў. Я в прынцыпе, не хацеў пра гэта размаўляць, бо ад гэта нейкім так цягне дужым сексізмам. Я проста спадзяюся, што гэта не так. А як ты адчуваеш? Вось пісьменніца ў Беларусі, яна мае столькі ж правоў, столькі ж павагі, колькі і пісьменнік, паэтка і паэт. Мне падаецца так, бо ёсць такія жаноцкія імёны, і калі адное, што, мабыць, мужчыне радзей задаюць такія пытанні, калі я, напэўна, не чула, што ці мужчыны адчуваюць нейкую там. Я таксама пра гэта падумаў. І яшчэ тое, як я задаў гэтае пытанне, ці мае жанчына столькі ж павагі, колькі мужчына. То бок недзе апрыёры у мяне нават няма думкі пра тое, што мужчына можа мець менш павагі за жанчыну, а жанчына, адпаведна, не можа на гэтую сітуацыю з павагай глядзець як бы з больш ніжэйшага ўзроўню. Адзіны нобелеўскі лаўрэат гэта жанчына літаратурны, таму беларускі, так. Куды ўжо больш павагі, мне здаецца. Але мне я ўсё ж такі, мне здаецца, так і ёсць, што мне пашчасціла трапіць у гэты спіс
гідроіць стаць, вось атрымаць магчымасць запісаць аўдыёкнігу. І насамрэч гэта я не чакала такога ад каляднага стала. Ну, нават для мяне гэта было такая, я просто гартала там стужку з навінамі, хопа. Вось, атрымалася так. Мне здаецца, што ну, гэта такая усім складана, мабыць, і пісаць, і друкавацца, і гэтыя умовы і для мужчын і жанчын. Напэўна, ўсё ж такі тэкст перадусім, а пасля нейкая там прыналежнасць да гендара. Гэта была творчая кухня. Мы размаўлялі амаль гадзіну з пісьменніцай Зараславай Камінскай, аўтаркай кніг «Русалкі клічуць» і «Калядны стол», лаўрэаткай прэміі «Дэбют» і прэміі «Цёткі». Слухай, Зараслава, да шмат ужо рэгалій для маладой пісьменніцы, бронзавай прызёркі, ну так бы мовіць, да, прэміі «Гідроіць» 2020 года. Бяру назад сваю пастаноўку пытання пра жанчыну пісьменніцу, абсалютна дакладна. Яны маюць і мусяць мець, так, як бы гэта сказаць, так, каб не зашкварыцца, мець роўныя правы з пісьменнікамі і поэтому мужчынамі. Калі ўсё будзе добра, сябры, наступную сераду о 7 гадзіне мы працягнем нашыя пасядзелкі на творчай кухні. Я на гэтым развітваюся з Зараславай і развітваюся з вами. Дзякуй, што слухалі, дзякуй, што глядзелі. Да пабачэння, Зараслава. Всё.